Вітаю, шановнае спадарства, у эфіры навіны дня, Анастасія Русецкая, запрашаю. Беларускія інтарэсы праігнараваныя ў дамоўленасцях паміж заходнімі сталіцамі і Масквой у справе абмену зняволенымі. З гэткаю заявою выступіла Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. У спісе абмененых 1 жніўня няма беларускіх палітычных вязняў і палонных. Аўтары заявы падкрэсліваюць, да цяперашняга становішча беларусаў, у тым ліку, спрычыніліся ўрады найбуйнейшых дзяржаваў Захаду, згодных бачыць Беларусь у зоне інтарэсаў Расіі. Украіна магла б настойваць на вызваленні ў гэтай схеме двух беларускіх добраахвотнікаў, якія знаходзяцца ў расійскім палоне, а таксама грамадзян Беларусі, асуджаных за спробы перашкодзіць войскам РФ здзейсніць ваенныя злачынствы ва ўкраіне з беларускай тэрыторыі, гаворыцца ў заяве. Акрамя таго, на думку аўтараў, Варшава мела поўнае права ўзняць пытанне аб вызваленні Анджэя Пачобута і іншых прадстаўнікоў польскай нацыянальнай меншасці. Таксама ў Радзе БНР падкрэслілі, што грамадзяніна Нямецкага Чыны Рыка Крыгера абмянялі выключна ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Берлін пагадзіўся выдаць Расіі Вадзіма Красікава, асуджанага ў Нямеччыне за забойства, каб дамагчыся вызвалення расійскіх палітвязняў ды грамадзянаў ФРГ і ЗША, якія ўтрымліваліся ў турмах Расійскай Федэрацыі і Беларусі. Гэтак абмен вязнямі паміж Расіяй, Беларусію і Захадам пракаментаваў нямецкі канцлер Оляф Шольц. Ён таксама пацвердзіў, што ў межах угоды вызвалены Рыко Крыгер, асуджаны ў Беларусі на смерць і неўзабаве памілаваны Лукашэнкам. Маштабны абмен зняволенымі адбыўся 1 жніўня ў Анкары. З расійскіх і беларускай турмаў былі вызваленыя 16 асобаў. Большасць з іх палітычныя вязні, як з грамадзянствам іншых краінаў, гэтак і расейцы. Расія атрымала 10 грамадзянаў краіны, акрамя Красікава, гэта работнікі расійскіх спецслужбаў, двое іхных дзяцей, а таксама кіберзлодзеі. Пуцін асабіста сустрэў вызваленых і паабяцаў іх узнагародзіць. Грамадзянаў ЗША Эвана Гершкавіча і Пола Уілана, якія выйшлі на волю, а таксама журналістку з падвойным грамадзянствам, Алсу Курмашаву сустрэлі прэзідэнт Джо Байден і віцэ-прэзідэнтка Камала Гэрыс. Расійскі апазіцыйны палітык Аляксей Навальны павінен быў выйсці на волю ў межах абмену вязнямі паміж Расіяй і Захадам. Пра гэта паведаміў дарадца прэзідэнта ЗША ў нацыянальнай бяспецы Джэйк Саліван. Мы працавалі з нашымі партнёрамі над угодай, у якую павінен быў увайсці Аляксей Навальны. Але, на жаль, ён загінуў. Фактычна, у той самы дзень, калі ён памёр, я сустрэўся з бацькамі Эвана і сказаў ім, што прэзідэнт поўны рашучасці дамагчыся гэтага, нават у святле гэтай трагічнай навіны, і што мы будзем працаваць дзень і ноч, каб дамагчыся гэтага дня. І гэтая праца працягвалася апошнія некалькі месяцаў. Аляксей Навальны да абмену не дажыў, ён загінуў 16 лютага ў расійскай калоніі. Паводле адной з версіяў, палітыка забілі расійскія спецслужбы. Аляксандр Лукашэнка пракаментаваў публікацыі медыяў, датычныя ягонага здароўя. Паводле узурпатара, такім чынам яго атакуе апазіцыя напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў, што адбудуцца ў 2025 годзе. Лукашэнка заявіў, што паміраць не збіраецца. Мяне хаваюць ужо гадоў 25, дакладна. Ды я не збіраюся. Я ў Бога прашу толькі аднаго, каб і надалей так было са здароўем. Акрамя таго, Лукашэнка паскардзіўся, што апаненты вінавацяць яго ў карупцыі. Закрануў узурпатар і тэму учорашняга абмену зняволенымі. Абвінаваціў прэзідэнта ЗША ў выкарыстанні вялікага абмену для падвышэння аўтарытэту і заявіў, што прэзідэнт ЗША не меў ніякага дачынення да арганізацыі абмену паміж Расіяй і краінамі Захаду. Пра гэта Лукашэнка разважаў падчас сустрэчы з жыхарамі Прутка Мазырскага раёну. У пацярпелы рэгіён ён здолеў даехаць толькі на 20-ты дзень пасля урагану, які абрынуўся на Беларусь у ліпені і забраў жыцці 7 чалавек. Былы прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі стварыў новую палітычную структуру – агенцтва еўраатлантычнай супрацы. Арганізацыя будзе спрыяць далучэнню дэмакратычнай і незалежнай Беларусі да еўрапейскага звязу. Агенцтва будзе базавацца ў Варшаве, а Кавалеўскі стане выканаўчым дырэктарам новай арганізацыі. Яе склад таксама ўвойдуць былы працаўнік аддзелу публічнай дыпламаты амбасады ЗША ў Беларусі Антон Пянькоўскі і былы сакратар Кавалеўскага ў пераходным кабінеце Кірыл Данько. Валер Кавалеўскі ў канцы чэрвеня склаў з сябе паўнамоцтвы прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў міжнародных справах. А напярэдадні стала вядома, што АПК пакінуў і Валер Сахашчык, які быў прадстаўніком кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы.
Па выніках года інфляцыя ў нашай краіне прагназуецца па мерам 5-7%. Такі прагноз змясціў у сваім квартальным аглядзе беларускі цэнтр эканамічных даследаванняў БЕРОК. Стрымліваць інфляцыю ў Беларусі працягне татальны кантроль цэнаў. Мэта ўраду і нацыянальнага банку – інфляцыя не вышэйшая за 6%. Пакуль па выніках 6 месяцаў гадавая інфляцыя складае 5,8%. Рост заробкаў паводле БЕРОК у другім паўгоддзі замарудзіцца, аднак не спыніцца ва ўмовах дэфіцыту працаўнікоў. Латвія ў асобных выпадках будзе ўпускаць на сваю тэрыторыю аўтамабілі з беларускай рэгістрацыяй. Як паведамілі нашаму каналу ў службе фінансавай выведкі Латвіі, для гэтага давядзецца даказаць, што легкавік увозяць у краіну не для продажу. Менавіта гэтая служба здольная ў індывідуальным парадку даць дазвол на ўезд у Латвію. Папрасіць такі пропуск змогуць грамадзяне Латвіі, якія хочуць уехаць сваім аўтам, зарэгістраваным у Беларусі, або машыну, якая належыць блізкаму сваяку рэзідэнту Беларусі. Выключэнне зрабілі і для беларусаў, якія маюць візу або від на жыхарства і хочуць заехаць уласным легкавіком, зарэгістраваным у нашай краіне. Абавязковая умова ва ўсіх гэтых выпадках – выкарыстанне транспартавага сродку толькі ў асабістых мэтах. ЗША не прызналі перамогі Нікаляса Мадура на прэзідэнцкіх выбарах у Венесуэле. Злучаныя Штаты лічаць пераможцам апазіцыйнага палітыка Эдмунда Гансалеса. Пра гэта паведаміў дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен, заяву якога апублікавалі на сайце дзяржаўнага дэпартаменту. Паводле палітыка, пры апрацоўванні бюлетэняў на прэзідэнцкіх выбарах у Венесуэле былі дапушчаныя сур'ёзныя памылкі, а абвешчаныя вынікі не адлюстроўваюць волі венесуэльскага народу. Блінкен адзначыў, што нацыянальная выбарчая рада абвясціла пераможцам дзейнага прэзідэнта Венесуэлы Нікаляса Мадура, не прывёўшы доказаў. Вынікаў падліку ўсіх галасоў выбарнікаў дасюль не апублікавалі. У той жа час апазіцыя апублікавала больш за 80% пратаколаў, атрыманых беспасярэдне з выбараў. Выбарчых участкаў. Яны сведчаць, што Эдмунда Гансалес атрымаў найбольшую колькасць галасоў. Пасля абвяшчэння перамогі Мадура на прэзідэнцкіх выбарах у Венесуэле пачаліся пратэсты. На вуліцах адбыліся сутыкненні паміж паліцыяй і маніфестантамі, у выніку якіх загінулі 11 асобаў. Настасья Шкурдай прабілася ў фінал алімпійскіх гульняў у плаванні. Берасцейка выступала ў другім паўфінальным заплыве на 200 метраў на спіне, у якім заняла 5 месца. Беларуска пераадолела дыстанцыю за 2 хвіліны 8,79 секунды. Гэты вынік у агульнай табліцы паўфіналу аказаўся восьмым сярод 16 дзяўчат. Фінальны заплыў на 200-метроўцы на спіне адбудзецца сёння ўвечары. Нагадаю, што ў галоўным старце алімпіяды Шкурдай выступіць другі раз у сваёй кар'еры. 3 гады таму ў японскім Токіа беларуска сталася восьмаю на дыстанцыі 100 метраў батэрфляем. Таксама сёння старт возьмуць батутысты, сярод якіх будуць і нашыя суайчыннікі. Віялета Бардзілоўская і Іван Літвінович. У агульнакамандным заліку алімпійскіх гульняў лідаруе Кітай. Ганебная параза Нёмну 0-5. Гарадзенскі клуб завершыў свой выступ у Еўракубках. Непераадольная для яго сталася трэцяя стадыя кваліфікацыі футбольнай лігі канферэнцыяў. У першым матчы Нёман распісаў нулявую нічыю з румынскім Клужам, што давала заўзятарам спадзевы на гульню ў адказ. Аднак марам не было наканавана здзейсніцца больш моцны супернік, адгрузіў гарадзенцам 5 безадказных мячоў. Галоўны трэнер Нёмну Ігар Кавалевіч назваў сустрэчу кашмарам, праз які трэба прайсці ягонай камандзе. На гэта ў мяне ўсё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Калі глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць у падабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы!